Прывітанейка. Вясна ідзе, набліжаецца раўнадзенства вясновае. Час клікаць птушак, гукаць вясну, то я буду пячы булачкі жаваранкі. Я іх пяку кожны год. У маім аккаунце вы маглі іх бачыць ужо не раз, а можа нават цэлых два. Можна на ютубчыку паглядзець вялікі майстар-клас па таму, як гэта робіцца. Але сёння я вось зраблю гэта разам з вамі проста ў эфіры. Вось маё цестачка. І як бы жавараначкі даволі простыя такія штукі. Іх трэба рабіць з палоскі цеста, завязанага на вузельчык. Вось прыкладна так. Гэта у нас будзе ў жавараначках хвосцік. Так і распляскаем і падрэжам, каб пёркі былі. А тут зробім жаўраначку дзюбку. Отак ото. Вот такая будзе дзюбка ў жавараначкі. Яшчэ яму трэба вочкі, для гэтага вазьму разынкі. Ну вось такія будуць навіны ў маіх жавараначкаў, што вочкі ў іх будуць з семені льна. Можа так нават і лепш, паглядзім зараз. Так яшчэ ніколі не рабіла, уласна. Ну, часам дзялю адразу на кулкі, каб разумець, колькі ў мяне тых птушачак атрымліваецца. У прынцыпе, не важна, колькі птушачак атрымліваецца, але калі ўжо зусім так дасканала ісці па традыцыі, то жавараначка ўпяклі, гукалі вясну на саракі. І гэты дзень, вось лічба 40, яна такая даволі важная, даволі значная. Можа, раскажу, што ў мяне за цеста. Жавараначкі пякуцца перад Пасхаю. Гэта яшчэ пост, таму цестачка на іх робіцца постная. Тут няма шмат масла, не дадаём яйкі. У цесце літаральна можна на вадзе, ну, можна на малацы. Я на вадзе рабіла, дарэчы. Дрожжы у мяне былі свежыя, 25 грам, мукі прыкладна 550, ну вось так, не грамму, ну паўкіля, карацей. Вось мука, 25 граммаў дрожжей, недзе 300 грам вады, цёпленькай такой, цукра, некалькі лыжак, вось, і трошкі солі, драбочак солі. Вось, цеста рабіла на апары, то бок спачатку паставіла дрожжы з вадой, з цукрам і з палавінаю мукі. Вось цестачка паднялося, яго трэба абмяць, дадаць астатнюю ваду, дадаць алей. Вось я дадавала сланечнікавы алей, некалькі лыжачак. Каб ужо не зусім пустыя былі жавараначкі. Ну, алей нармальна, алей можна. Вось, алей дадала і муку астатнюю, вось, і паставіла ізноў падымацца. Вось другі раз цестачка паднялося, яго абмяла. І калі ўжо вось гэты другі раз абмяла, то ўжо і ляплю сваіх птушачак. Жавараначкаў, цестачка ўжо і гатовая. Вось яна птушулька, такая атрымалася. Пайшлі птушачкі ў гняздо сваё на процвень. Вось тутачкі яны такія прыгажуні ў мяне ўсе стаяць. Хай падрастуць, расстаяцца трошачкі, а потым буду дапякаць.